Чеське телебачення, шумавське представляє серіал «Мадла і Туп». Як Мадла і Туп прийшли до крепості? Ранішнє сонце заспела Мадлу і Тупа на Озерной горы. Рысик одразу ж захотел померяться с сяброўкай силами. «Отчапися, хіба ты не можешь крыху сам погулять?» бурчала Мадла, и было зразумела, что яна не у гуморы для котиных гульняў. «Мадла, погуляй со мной, ну, Мадла!» Мадла знову завурчала. Теперь покрыўдзіўся Туп и пошел на край пасеки. Ён хотел поскардиться трохпальцаму дятлу, але беспоспяхова. Рэдкая шумоўская птушка была занятая своей справой, а что отбывалося унизе, яе не цікавіла. Акурат, калі Мадла з Тупам мірыліся, у верасе засыкала гадзюка. Яны спужаліся непрыемнага гуку і на ўсялякі выпадак уцяклі. Крэпасць Кашперк высіцца на скалістым пагорку над далінай. У панядзелак крэпасці зачыненыя для наведвальнікаў, таму Мадла з Тупам былі адзінымі гасцямі. Яны абследавалі руіны і рэшткі муроў, але на двор не трапілі. Туп по котиному караскаўся по развалинах у гору, куды Мадла не наважилася подняться. Урэшце ёй удалося завабить Тупа назад у лес. Калі яны чарнічнікам спускаліся да ракі, убачылі на лузе статак. Каровы з цялятамі адпачывалі і задаволена жавалі. Як толькі паказаліся Мадла з Тупам, спакою як не было. «Бяжы, Туп, давай іх паганяем!» – крыкнула Мадла. На гэты раз рысік быў асцярожнейшы. Вялікія звяры могуць быць небяспечныя. Мадла ў брэх спалохаў цялятаў, а тыя абудзілі кароў. Адна з іх замычала, і статак рушыў. Не трэба казаць, хто саступіў. Дарогу па шумаве нашым сябрам перагарадзіла рака. Яна была не надта шырокай, але вада шумела паміж камянёў і пенілася ў парогах, наводзячы на Тупа жуду. Хіба нельга пайсці іншай дарогай? «Ты хочаш вярнуцца да гэтых злых кароў?» – пярэчыла Мадла. Яны беглі далей, а Мадла ўсё шукала месца, дзе можна бяспечна перайсці на другі бераг.
тут, мо тут паспрабуем. Але ж рысіку не падабалася мокрая дарога. Я пайду далей, я не хачу прамокнуць, падумаў туп. Так яны ішлі. Кожны па сваім баку ракі глядзелі, каб не страціць адно аднаго. Тут можна паспрабаваць. Але туп баяўся бурлівай ракі. Толькі б не прамокнуць. Гэта ж адзін з прынцыпаў большасці каціных. Яны прайшлі ўжо ладны кавалак дарогі, калі ўбачылі старую паваленую яліну. Мадла б не здолела перайсці па такой кладцы, але для тупа гэта была драбніца. Але ж канец. Вось дык радасці было, калі яны зноў былі разам. Яны амаль забыліся пра асцярожнасць. Тое, чаго туп цэлы дзень баяўся, урэшце сталася. Вядома, віну ён ускладаў на мадлу. Ён так саромеўся прамоклага кажушка і пакуль не высах, нікога не хацеў бачыць. Але неўзабаве яму стала сумна без сяброўкі. На прагрэтым лузе пад кашперкам так прыемна засынаць. Пейсек, цо вычіга, штека, камуш є тихо шлап. Kdo pak a kde na ně čeká, kdo by jim do noty káp. Ve stínu lopuchu visí to ve vzduchu, kdo si to brousí dráp. Fenka a kocourek rysí, madla a ťap.